Не сустрэліся ён і яна. Абое няшчаслівыя, а сонца ў небе свеціць і зоркі ноччу гараць. Мчыцца наша рака паўнаводная, мы з табой берагі непадобныя, б'е каханне крынічкаю чыстаю, дуб схіляецца кронай ячыстай, масты рукі над рэчкай уздымаюцца, і паглядамі сэрцы яднаецца. Ты круты беражок, я палогі, разыходзяцца нашы дарогі, і бяда ўжо бяжыць набягае, спакваля беражок падмывае, і бурлівей вада мора чуецца. А дзе радасць мая, а ці збудзецца? Ты не плач, не крычы, белачайца, усё бывае ў жыцці, усё канчае. Паэты аб каханні не змаўкаюць з часоў, як свет стаіць. Яно нясе пакут, здзекі, ды кожны мроіць, сніць і аж да смерці надзеі не губляе. У маладосці я хацела пачуцці ветрам каб, маланкай былі. Цяпер хачу, каб рукі разам і поруч моўчкі быць. Мы дзве маленькія кропелькі ў неабсяжных прасторах сусвету, і Бог даў нам магчымасць стаць адным цэлым. Квітнелі майскія сады, адзенне белае гублялі, табе не ўцямна, што за сляды, якія знакі падавалі. Касца чакалі доўга воні, адказы ёсць, няма ім веры, і сустракаліся далоні ў думках, вершах на паперы. Прабач, прабач, што наслядзіла, прабач, што я з табою поруч. У марах роздумах блудзіла, смяялася дарога роспа. Сэрцайка маё, скажы, як ты змагло столькі гадоў жыць без ласкі і без цяпла? Дзе сілу брала? Косы вярбамыя ў рэцы над вадою, маё сэрца ныє, мілы, за табою. Я з табой, любы, у гора не страшылася, без цябе слязамі горкі не ўмылася. На вярбе салоўка весела спявае, а зязюля шэрая жалабна кувае. Ой, зязюля шэрая, перастань куваці, хопіць майму сэрцайку жалю надаваці. Ты, салоўка пташачка, хораша спяваеш, але ж майму сэрцайку жалю прыбаўляеш. Не вернуть каханья мне моего былога, бо земля уже пухом для моего милога. У тулуме дня жадаю одиноты, у одиноте трызне тлумом дня. У тишине я чую сердце ноты, у шуме глохне музыка моя. Жыццё бяжыць галопам і алюрам, і лёсам правіць доля непазбежнасці. І стрэлы, што адпушчаны амурам, не мне, святкую дзень свой незалежнасці. Цябе не спакушала,
ты сам спокус распустил духмяным хмелем. Тебе я не чакала, ты сам з'явился, як ведьмак, з отрутою ці зеллем. Где конь твой белый, где ружовый ветрась, и господарь их смелый где? Ружовый небосхил, и хтости у белым насустрач шпарка мне иде. Добрый день, дорогие, добрый день, дорогая. Мы еще не были близко так, каля краю. Я любила вас светло, так высоко любила. Ваше имя святое додавало мне силы. При спотканні однойчи, оповиты спокусай, целовали вы тройчи, нечакано вусны. Поцалунок горячи, ён махчима, что значит? Покуль что руки связаны, а может быть развяжутся под позерком яким, тады руками чулыми, як птах крылами белыми, когось обовью, и позерком, як велюмом, стану нутки мой укрыться, и в устнами дрыготкими каханне чашу полную я выпью всю до дна. Была спякота и одинота, в окна открыла. Была сустреча, холодный вечер, расправила крылы. Была спокуса, радость чаканья, узлет и падзенье. Была надея, расчарование, боль и здивление. Было молчание, крыўда была, одинота. В окны отчинены, дыхать няма чым, спякота. Як такое могло со мной статься? Повячаная я затянутой. Сил нема я з ёй расстаться, на паперы гучым одной нотой. Ёй сакрэты свае давяраю, але чесна, давно іх нема. Мукі творчасці з ёй люляю, адзінота ёсць муза моя. Адзінота сардэчна вітае, и союз наш наурад ці мене. Одинота мяне забивае, одинота ратуе мяне. Ты кахаў мяне, як ніхто не кахаў ніколі. У каханне твайго ў палоне засталася навекі я. Захлеснули мяне пачуцці, і твоя, і моя ў тым віна. У каханне твайго ў палоне засталася навекі я. Час ідзе несупынна між волі, і над ім у нас улады няма. У каханне твайго ў палоне застаюся навекі адна. Не шукала, не спокушала, чакала. Сустрела, не распознала, не зберагла, не оценила, не докахала, не наталила. Не стерпела, не даровала, забаранила. Згубила, засумовала. Замкнулася, не змагалася. Разуверилась, сподевалась, змирилась, отпустила, помолилась, побегала, спозднилась.
Заволодать не мушу я сердцем, и застаться не мушу у ним. Боже праведный, мне ж куды деться от маланки, что у сердца моим? Мы чужие с тобой половинки, нам под зорами не миловаться и не тешиться у смешной кровинки. Назаўсёды нам трэба расстаться. Напоследок давай поговорим, наталимся и мгненьем хвилинки, и расстаннями сердца одорим. Мы чужие с тобой половинки.